Припинок. Микрорайон Вулька. Автобус рухається по маршруту номер 29. Наступний припинок – Вулькаўская. Наступний припинок – Вулькаўская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў аўтобус, калі ласка, здымайце заплечнікі. Припинок. Вулькаўская. Наступны припинок – Рабінавая. Наступны припинок – Рабінавая. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Припинок. Рабінавая. Наступны припинок – Мікрараён Паўднёвы. Наступны припинок – Мікрараён Паўднёвы. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, будзьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Припинок. Мікрараён Паўднёвы. Наступны припинок – машынабудаўнічы завод. Наступны припинок – машынабудаўнічы завод. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Припинок. Машынабудаўнічы завод. Наступны припинок – завод Цветатрон. Наступны припинок – завод Цветатрон. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Припинок. Завод Цветатрон. Наступны припинок – Кавалёва. Наступны припинок – Кавалёва. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Припинок. Кавалёва. Наступны припинок – Рынак. Лагуна. Наступны припинок – Рынак. Лагуна. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Припинок. Рынак. Лагуна. Наступны припинок – Луцкая. Наступны припинок – Луцкая. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, будзьце узаемна ветлівымі. Пры выхадзе з аўтобуса дапамажыце інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і дзецям. Припинок. Луцкая. Наступны припинок – 28 ліпеня. Наступны припинок – 28 ліпеня. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Припинок. 28 ліпеня. Наступны припинок – Вяслярны канал. Наступны припинок – Вяслярны канал. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, будзьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Припинок. Вяслярны канал. Наступны припинок – завод. Наступны припинок – завод. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Припинок. Завод. Наступны припинок – Богданчука. Наступны припинок – Богданчука. Осторожно, двери зачиняются. Уважаемые пассажиры, безбилетный проезд и передача талонов обращается для автобусного парка с существенными убытками, а значит, не дают ему возможность обеспечить нормальную работу общественного транспорта. Прежде чем передавать или принимать из чужих рук использованный талон, задумайтесь, на обмане далеко не уедешь. Припинок Богданчука. Наступний припинок Центральная поликлиника. Наступний припинок Центральная поликлиника. Осторожно, двери зачиняются.
Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў аўтобус, калі ласка, здымайце заплечнікі. Припинок. Цэнтральная паліклініка. Наступны прыпынак гасцініца юнацтва. Наступны прыпынак гасцініца юнацтва. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Припинок. Гасцініца юнацтва. Наступны прыпынак стадыён будаўнік. Наступны прыпынак стадыён будаўнік. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Припинок. Стадыён будаўнік. Наступны прыпынак Ленінградская. наступны прыпынак Ленінградская. асцярожна, дзверы зачыняецца. Паважаныя пасажыры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення аўтобуса. Припинок. Ленінградская. Наступны прыпынак Палац спорту Вікторыя. наступны прыпынак Палац спорту Вікторыя. асцярожна, дзверы зачыняецца. Припинок. Палац спорту Вікторыя. Наступны прыпынак тралейбусны парк. Наступны прыпынак тралейбусны парк. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Припинок. Тралейбусны парк. Наступны прыпынак новыя задворцы. Наступны прыпынак новыя задворцы. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Припинок. Новыя задворцы. Наступны прыпынак старыя задворцы. Наступны прыпынак старыя задворцы. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Припинок. Старыя задворцы. Наступны прыпынак аўтарынак. Наступны прыпынак аўтарынак. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Припинок. Аўтарынак. Наступны прыпынак гасцініца дружба. Наступны прыпынак гасцініца дружба. Канцавы прыпынак. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Падрыхтуйце прыезныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Припинок. Гасцініца дружба. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце прыезныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы.